Ласка и спокой нехай будуть з вами усіми у святим Костьоле Божим. Умилованные браты и сестры, мы собрались тут с радостью, как праз целебрацию ахвяры Пана здійснить посвячение нового Костьола. Мы удельничаем у гэтым святе и в святым обраде с отданной побожностью, слухаючи Божие Слово с верой, как наша супольность отраджалась с одиной купели хросту и подмацовывалась за одного и того ж стола, росла духовною святынёю и возрастала у звышприродной любови, збираючи каля одного алтара усіх детей Божих. Ваша Экселленция, дорогие гости, сердечно вітаем на парозе нашей святыні. Удячны Пану Богу за магчымасць раздзяліць нашу такую гістарычную радасць нашай парафіі. Мы збіраліся па хатах, па кватэрах прынимали нас людзі, былі ў жэсе, маліліся так шчыра. І малітва дала свой плён. Таму сёння просім вас кансекраваць нашу святыню, каб Святы Дух напаўняў не толькі святыню, але нашы таксама сэрцы любоўю, радасцю і супакоем.
отрекаясь веры сам Божий. Уваходьте у брами Його з подякою, на дядинцях Ягоних з гімном хвали. Аллилуйя! Похвален Иисус Христос. Можно присесть. На этой сегодняшней радостной урочистости дозвольте от своего имя, а так само от имя супольности отцов кармелитов Минску, верников парафии Божьего тела, привитать достойных гостей. Щиро вітаем вас, арцебіскуп Юзеф Станевський, митрополит Мінська Могилевський, які узначалять нашу урочистость посвячення нового костьола. Вітаємо арцебіскупа Тадеуша Кондрусевича, біскупа
біскупа Александра Яшевскага, апостольскага адміністратора для греко-католікаў Беларусі архімандрыта Сергея Гайка. Вітаем правінцыяла Варшаўскай правінцыі кармелітаў босых айца Лукаша Канцы. Вітаем кармелітаў босых з розных супольнасцяў у Беларусі на чале з рэгіянальным вікарыем айцом Пятром Фраштэнга. А таксама айца кармеліту Тобіяша з Сопату. Вітаю всіх святароў з Мінска-Магілёўскай архідыяцэзі, таксама святароў з іншых дыяцэзій Беларусі, нашых сяброў, прыяцеляў Кармелю. Вітаю сясцёр законных з розных кангрэгацый, інстытутаў, якія сёння прыбылі на нашу урачыстасць, братоў і сясцёр свецкага ордэна кармелітаў босых. Вітаем вас усіх, можна таксама прывітаць. На нашай сённяшняй урачыстасці хочу прывітаць таксама высокіх дастойных гасцей, якіх мы запрасілі на гэту урачыстасць, намесніка старшыні ўпраўлення ідэалагічнай працы, культуры і па справах моладзі адміністрацыі завадскога района горада Мінска Врублеўскага Дмітрия Чеславовича. Таксама шчыра вітаю былую старшыню ўпраўлення ідэалагічнай працы, культуры па справах моладзі Мінскага гарвыканкама Мартынаву Аллу Феафановну. Вітам консула Rzeczpospolitej Polskiej w Mińsku pani Marię Kalinowską. Z mężem, z porządku. Tak samo witają architektora Aleksieja Jarominku, Технадзора Сергея Дегтярова, прадстаўнікоў будаўнічых фірм, падрадчыкаў, працаўнікоў, а таксама парафіянаў, якія асаблівым чынам сталі дапамогай і падпорай у часе будовы. Вітаю ўсіх дабрадзеяў, ахвярадаўцаў, сяброў нашай супольнасці манаскай і парафіяльнай, і тых, якія тут прысутныя, але таксама тых, хто не меў такой магчымасці, асабліва дабрадзеям з Польшы, Аўстрыі, Германіі, Італіі, Злучаных Штатаў і іншых краін. Ёсць у нас аператары, якія здымуць гэту нашу урачыстасць, і яны потым будзе магчымасць паглядзець на Ютубе. Шчыра всіх вітаем. Таксама вітаю гасцей з розных парафій Мінскага рэгіёну, з Беларусі, асабліва з нашых кармеліцкіх парафій, з Мядзела, Нарачы, Гудагаю. Вітаю гасцей з маёй роднай Дараўскай парафіі на чале з вашымі душпастырамі. Шчыра вітаю таксама хор «Голас душы», які сёння упрыгожыць нашу урачыстасць. І, канечне, вітаем слухачоў Радыё Марія, якія ў прамым эфіры цяпер могуць маліцца разам з намі, духоўна прыняць удзел у гэтай велічнай урачыстасці. І ўсіх вас, дарагія парафіяне, гэта наша свята. У кастрычніку 2006 года апостольскі адміністратар Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі біскуп Антоні Дземянка даверыў кармелітам босым апеку над новай парафіяй Божага цела ў Мінску у мікрараёне вуліцы Ангарскай. Дзяржаўныя ўлады зарэгістравалі парафію Божага цела 18 студзеня 2007 года. З кастрычніка 2007 года пачала нараджацца парафіяльная супольнасць. Дзякуючы намаганням першага пробашча айца Юрыя Находкі, набажэнства і парафіяльнае жыццё адбывалася ў актавай зале ЖЭСа пры вуліцы Байкальскай. А 8 жніўня 2011 года арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч асвяціў пляцоўку для будаўніцтва касцёла. Неўзабаве была пабудавана часовая капліца Маці Божай Шкаплерны, а ў верасні 2017 года распачалася будова касцёла і кляштара. 31 мая
2018 года у прысутнасці святароў і вернікаў мітрапаліт Мінска-Магілёўскі арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич благословіў і ўмураваў вуглавы камень пад будаўніцтва. І сёння мы ўжо маем цудоўную святыню, якая стане цэнтрам парафіяльнага і духоўнага жыцця Мінскай гарой Кармель. Просім вас, эксцэленцыя, узначаліць абрады пасвячэння гэтай новай святыні Божага цела, якая няхай будзе вотум, дарам беларускага народу за дар Эўхарыстыі. Інтэнцыю якіх будзем справаваць гэтую святую імшу, отец Юрий Пробаш моліцца за Анастасію у дзень нараджэння, за Андрэя аб узрастанні ў веры, надзеі, любові. Я молюся за Таису Семенько і Сергея з падзякай за 40 гадоў сумеснага жыцця. Отец Юрий находка за перапрашэнне за блюзнерствы, якія зневажаюць Марыю у яе святых выявах. І отец Пётр даручае міласэрнасці Божай памерлага Юзафа. Дзякуем для отца Сергея за словы прывітання нас усіх. І тады, калі выказваў, хто займае якую пасаду і хто займаў які ўдзел у гэтай вялікай справе пабудове гэтай святыні і кляштара таксама. Таму дзякуем, отец Сергей, вам за прывітанне. І, напэўна, хто, як вы, ведаеце кожную цаглінку у гэтым доме Божым. Ну, а мы ведаем, што, як Пан Езус сказаў, пакуль не станецеся як Божыя дзеці, як дзеці, то не ўвойдзеце ў валодарства Божае. І на пачатку абраду кансакрацыі, пасвячэння святыні ёсць абрад акраплення. І ён нас веде да того моманту, калі сапраўды мы былі дзецьмі, бо прынялі святы хрост. І гэты абрад таксама ўчыніць, што мы тут усе прысутныя. Незалежна ад таго, хто займае якую пасаду, хто ў якім узросце, каб мы адчулі сябе дзецьмі Божымі, адчулі сябе тымі, хто можа звяртацца да нашага нябеснага Айца па імені. Устанем. Милованные браты и сестры, мы посвящаем гэтую святыню во урочистом образе. Покорно просим нашего Пана Бога, каб Ён ласкаво благословил гэтую воду, якою мы будем окроплены на знак покаяния и на успомин хросту, якой будут окроплены стены и новый алтарь. Нехай Пан Бог сам заохотит нас своей лаской, каб паслухмяныя Духу Святому, якога мы атрымалі, мы верна трывалі ў Яго касцёле. Боже, праз Цябе усякае стварэнне дасягае святла жыцця. Ты ахопліваеш людзей такой любов'ю, што не толькі падтрымліваеш іх паўнатой айцоўскага клопату, але милосердно обмываешь за грехов и неспынно ведешь до едности с Христом и головой. У своей милосердности Ты постановил, что грешники, которые принимают хрест, промирают с Христом и воскресают до нового життя, каб стать членами Его мистичного тела и спадкоемцами вечной узнагороды. Обнови гэтую воду своим благословением, каб окропленне нас и стен гэтай святыні было знаком успомину сакраменту хросту, праз які, обмытые з граху, мы сталіся ў Христе святыняй Твайго Духа. Учыні, каб усімі братамі, якія будуць у гэтым касцёле здзяйсняць святыя сакраменты, мы дасягнули нябеснага Иерусалима. Праз Христа, Пана нашага. Чистими, а вы нас, як
милосердности нехай завсёды присутнічає у гэтым доме молитвы, а ласка Духа Святого нехай очистить живую святыню, якой мы з'являємося. Усемогутный вечный Боже, освяти Твоею ласкою в это место и спошли допомогу Твою силу, кто Тебе клича, как моц Твоего слова и сакраменту, умацовала тут сердце Твоих верных. Раз нашего Пана Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владалицю едности Духа Святого, Бог празднуй себя и вечный. Няхай у гэтай святыні заўсёды гучыць Божае Слово, каб адкрываць нам таямніцу Христа і прычыняцца да нашага збаўлення ў Касцёле. Читання книги Неемії. У тыя дні принес святар Эздра книгу Моисеевого закону у першы дзень 7-го месяца на сход мужчын і жанчын і ўсіх, хто мог разумець. І чытаў яго на плошчы, што перад воднаю брамай, ад світання да сярэдзіны дня перад мужчынамі і жанчынамі.
і тымі, хто мог разумець. І вушы ўсяго народу былі ўважлівыя да кнігі закону. Стаяў жа кніжнік Эздра на зробленым драўляным узвышэнні. І разгарнуў Эздра кнігу перад вачыма ўсяго народа, а стаяў ён вышэй за народ. І калі разгарнуў яе, увесь народ устаў. Благословіў Эздра вялікага Пана Бога, а ўвесь народ адказаў: Амен, Амен, падымаючы рукі свае. І кланяліся, і падалі на калені, тварам на зямлю перад Панам. І чыталі кнігу закону Божага выразна, і тлумачылі, і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелым тое, што чыталася. Тады намеснік Нееміі і Эздра, кніжнік і святар, і левіты, якія вучылі народ, сказалі ўсяму народу: Дзень гэты святы для Пана Бога нашага. Не смуткуйце і не плачце, бо ўвесь народ плакаў, слухаючы словы закону. І сказаў ён Неемія: Ідзіце, ешце тлустае і піце салодкае, і пасылайце часткі тым, хто не прыгатаваў сабе, таму што святы гэты дзень для Пана Бога нашага. І не смуткуйце, бо радасць Пана – гэта моц вашая, гэта Слово Божие. So
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ви – будовля Божия. Я, поводле даденої мне ласки Божої, як мудрий дойлід, поклав подмурок, а інший будує. Нехай кожен глядить, як будує, бо ніхто не може покласти іншого подмурку, окромя покладеного, яким єсть Єсус Христос. Ці не ведаете, что вы святыня Божия, и что Божий Дух живе у вас. Коли кто зруйнує святыню Божию, того зруйнує Бог, тому что святыня Бога святая, а ёй з'являєтеся вы. Гэта Слово Божие. Пан з вами. Читання святого Євангелія поводле Матвея. У той час прийшов Єсус у межі Цезареї Філіпової і питався у учнів своїх, кажучи: «Ким люди лічать Сина Чоловічого?» Яны ж сказали: «Одни Яном Хрестителем, другие ж Іллею, а іншие Єремією ці одним з пророків». І він каже їм: «А ви ким лічите мене?» Симон Петр отказав: «Ти Христос, Син Бога живого». Тоді Єсус сказав йому у отказ: «Щасливий ти, Симоне, син Йоновий, бо не тіло і кров відкрили тобі гэта, але Отець мой, який у небесах. І я кажу тобі, що ти, Петр, скала, і на этой скале я побудую костел мой, і брамы пекельные не перемогут його. І дам тобі ключі володарства небесного, і що зв'яжеш на землі, то і буде зв'язано у небе, а що розв'яжеш на землі, то і буде розв'язано у небе». Это слово Пана. Ваша Эксцелленция, наидостойнейший митрополит Минско-Могилевский, архиепископ Юзеф Станевский, наш арципастер, наидостойнейший архиепископ эмерит Тадевуш, глибоко поважаний архимандрит Сергей, шановные браты у святарским и монашским служении на чоле зайцами-кармелитами, велебные сестры законные, поважаныя прадстаўнікі дзяржаўнай улады, глыбока паважаныя ахвярадаўцы і дабрачынцы Мінскай парафіі Божага Цела, дарагія браты і сёстры. Сёння ў нас светлая, духоўная урачыстасць з нагоды асвячэння новага Божага дома. Як добра бывае на душы чалавека,
калі ён пасля доўгіх прац і клопатаў можа нарэшце з ранейшага, цеснага, нязручнага дома перайсці ў новы, змяшчальны, з усімі выгодамі да жыцця. А святыня таксама з'яўляецца домам Божым, у якім гаспадаром з'яўляецца сам Бог, які там нябачна жыве. А мы, святары з святыні, толькі распарадчыкі Божых таямніц. І само збаўленне душы часта прыпадабняецца будаванню дому духоўнага. Як у добрай гаспадарцы сабрана ўсё, што неабходна для жыцця, так усё неабходнае для жыцця душы сабрана ў святыні Божай. Для душы патрэбна ежа, і святыня Божая багата дае яе. Тут няспынна гучыць Слова Божае, якім наталяецца голад і прага душы. Да разрастайных, прыемных смакаў прыпадабняюцца малітвы і касцёльныя спевы, з якіх душа можа выбраць усё, што для яе найбольш прывабна. Нават калі ў святыні не чуецца ніякіх чытанняў і спеваў, колькі ў ёй можна знайсці духоўнай ежы. Куды б ні звярнуўся ў позірк, усюды ён сустракае духоўнае навучанне. Ці мы паглядзім на святыя абразы і без слоў успамінаем усё жыццё нашага збаўцы Езуса Хрыста і святых Божых. Ці зірнём на кадзельны дым, які ўзносіцца да нябёсаў, і хочацца ўзносіць малітву да Бога, як ахвяру духмяную Богу. Ці бачым мноства запаленых свечак, успамінаем, як неабходна і ў душы гарэць святу Хрыста, гарэць алею Божай любові. Ці звернем позір свой уверх, бачым чыстае белае скляпенне, якое часта бывае распісана фрэскамі, і думка нясецца ў неба, дзе жыве Бог, анёлы, святыя і ўсе збаўленыя. Усё навучае і сілкуе душу у святыні Божай. Для цела патрэбнае адзенне, і зноў у святыні даецца яно для душы. Як толькі чалавек з'явіцца на свет Божий, яго нясуць у касцёл, для таго, каб апрануцца ў самога Хрыста, апрануцца вопраткай хрыстовых дабрадзействаў. І чалавек уже не пачуваецца голым і непрыкметным, як некалі Адам, зграшыўшы, адчуў, што ён голы. У светлым, як снег адзенне хрышчэння, чалавеку не сорамна з'явіцца перад самім абліччам Бога і яго святымі. На страшным судзе Пана ён безбоязна можа паўстаць, і яму адчыняцца дзверы харомаў, святліц Хрыстовых. І ніхто не спытае: дружа, як ты ўвайшоў сюды не ў шлюбнай вопратцы? Не будзе ён маўчаць і чакаць страшнага прысуду. Звяжыце яму ногі і рукі і выкіньце вон у цемру, там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Калі ж і будзе заплямена і апаганена адзенне, дадзенае нам у святым хросце, калі чалавеку захавацца ад плям граху гэтак жа цяжка, як захаваць вопратку чыстай ад пылу, дажджу, бруду, то і тады святы касцёл, як клапатлівая маці, дае чалавеку у сакраменце пакаяння споведзі абмыць і ачысціць адзенне душы, так што яна зноў становіцца чысцейшай, бялейшай за снег. Не можа чалавек жыць без прытулку і жылля, без якіх будзе пукатаваць ад холаду, непагоды, вятроў і гэтак далей. І святы касцёл уводзіць яго ў жыллё духоўнае, святыню Божую, дзе душа адаграваецца, вяртаецца да жыцця,
як быццам зусім змерзлая ад холаду зімы страсцей. Вакол чалавека холоднае себялюбства людзей, а ў святыні духоўная цеплыня любові Христа і Яго святых. Як сябра, як брата ці сястру прымаюць тут душу, якая пацярпела ад холаду нянавісці і злосці. У жыцці так шмат нягод. Душа хвалюецца, кідаецца, як бурай ва ўсе бакі. У святыні ж, у доме Божым, як у ціхім утульным доме ці ціхай спакойнай прыстані, знаходзіць абарону, знаходзіць супакой. І колькі яшчэ даброт для душы чалавек знаходзіць у святыні Божай. Ці стамілася душа ад смутку і прац, тут знаходзіць адпачынак. Ці хварэе страсцямі, грахамі, тут адкрытая для яе лякарня пакаяння. Нябесны гаспадар Божага дому не мог не паклапаціцца, не назапасіць тут у святыні усяго неабходнага для беднай грэшнай чалавечай душы. Недарэмна Христос пакутаваў і здабыў коштам сваёй боскай крыві гэты свой дом, каб у ім было ўсё патрэбнае. Той, які не пашкадаваў свайго сына, але аддаў яго за ўсіх нас, як жа не дасць нам разам з ім таксама ўсяго. Але калі Бог такі шчодры і шматміласцівы, дык ці вартыя мы ласкаў ягонных, якія прыходзім у дом ягонным і чакаем тут вялікія і багатыя міласціны? Бо ў касцёле збіраюцца і людзі нявартыя, як у неба трапляюць рыбы прыдатныя і непрыдатныя, як пакідае каласоўнік расці разам з пшаніцай да жніва. У вялікім доме, гэта значыць у касцёле Христовым, кажа святы апостол Павел, ёсць не толькі залатое і сярэбранае начынне, але глінянае і драўлянае. Адно ў пашане, а другое не ў пашане. Не ўсякая пасудзіна у Божым касцёле з'яўляецца посудам, асвячаным і карысным Пану, прыдатным для ўсялякай добрай справы. Бо некалі Ізраіль хоць прыходзіў у святыню Пана, але гэта было не даспадобы Богу. Ён казаў: «Калі вы прыходзіце перад аблічча маё, хто патрабуе ад вас, каб вы тапталі двары мае? Не насіце болей дароў марных, святочных сходаў не магу цярпець, беззаконне і святкаванне. І калі вы працягваеце рукі вашыя, я заплюшчваю ад вас вочы мае. Вашы рукі поўныя крыві. Абмыйцеся, ачысціся, удаліце злыя дзеі вашыя ад вачэй маіх». А калі Езус прыйшоў у святыню Єрусалімскую, дык ён узяў бізун і выгнаў адтуль гандлюючых, бо рэўнасць аб доме Божым з'ядала яго, калі ён бачыў, што дом малітвы ператварыўся ў дом гандлю, а пасля у логава разбойнікаў. Як жа трэба берагчыся нам, каб не апынуцца ў доме Божым нявартымі і падлеглымі выгнанню з яго. Бо так часта прыходзім мы, як і старазапаветны Ізраіль у дом Пана, толькі дарма таптаць двары Божыя, з душою поўнаю нячыстых страсцей. І Бог адварочваецца тады ад марных дароў нашых, бачачы, што яму прыносяць ахвяру нячыстую. Так часта душа наша, калі і прыйдзем у святыню, напоўнена бывае шумам, мітуснёй жыццёвых намераў і клопатаў, як бы на базары. І як трэба баяцца, каб Бог не распасцёр для нас нябачна гневу свайго за тое, што ў святыні дазваляем напаўняць душу не малітве, а гандлю і мітусні жыцця. Вядома, Бог доўга маўчыць і церпіць нашы недахопы.
але надыдзе час, калі доўгацярпялівы Бог можа і на нас разгневацца. Аднак, калі мы не вартыя таго, каб з'яўляцца ў святыні Божай, будзем спяшацца ў яе, таму што без яе зусім загіне душа, а цела гіне без ежы, адзенне без жылля. Будзем толькі ачышчаць сваю душу, ідучы ў святыні, каб з'явіцца перад абліччам Божым чыстымі, як мыем рукі і аблічча, жадаючы з'явіцца перад людзьмі чыстымі і прыгожымі. І калі і абцяжараныя мы грахамі, ёсць сродак увайсці ў святыню праз цудоўныя дзверы пакоры. Успомніў, як праз гэтыя цудоўныя дзверы пакоры увайшоў мытнік і выйшаў апраўданы больш, чым фарысей. Асабліва ж, маючы ад сонечняга дня кансекраваную святыню, не пагрэбуем ёй, але будзем спяшацца сюды часцей і не заставацца на шумных вуліцах і базарах, чуючы прызыўны заклік. Няхай душа наша, грэбаючы домам Божым на зямлі, не загародзіць сабе прастое і вольны ўваход у палац валадарства нябеснага. Бо тыя, што не прызвычаіліся і не палюбілі першага святыні зямной, як прызвычаюцца і палюбяць другое валадарства нябеснае. Няхай імкнецца душа нашая на двары панскія, як душа аўтара псальма, які ў пустыні моцна сумаваў па доме Божым, як лань імкнецца да крыніц вод, так душа яго прагнула Бога жывога, моцнага, калі прыйдзе ён і з'явіцца перад абліччам Божым. Няхай будзе імкненне нашай душы да святыні Божай такім жа палымяным, як і аўтара псальма, які з захапленнем усклікаў: як умілаваныя сялібы твае, Божа магуццяў. Жадае і імкнецца душа мая у двары панскія. Сэрца маё і плоть мая узрадаваліся Богу жывому. Бо птушка здабудзе сабе месца, і галубка гнязду сабе, дзе пакладзе птушанят сваіх. На алтары тваім, Божа магуццяў, валадар мой і Бог мой. Вызнаем нашу веру. Веру одиного Бога,
настае галоўная частка абраду пасвячэння касцёла, а менавіта малітва пасвячэння, якая распачынаецца спевам літаніі да ўсіх святых. Існуе ў касцёле звычай перад асабліва важнымі падзеямі супольна маліцца словамі літаніі да ўсіх святых. Гэтай малітвай мы выражаем нашу веру ў супольнасць святых і сувязь паміж зямным касцёлам і касцёлам у небе. Услухоўваючыся ў спеў літаніі, мы, стоячы, будзем прасіць заступніцтва ў святых у справе пасвячэння касцёла, якую сёння урачыста здзяйсняем. Затым мітрапаліт прачытае адмысловую малітву пасвячэння касцёла і алтара, якая выражае, чым па сутнасці з'яўляецца касцёл як сакральная будова, а таксама з'яўляецца урачыстым адданнем святыні на выключнае служэнне Богу і просьбай аб яе пасвячэнні. Умілаваныя, молімся да Бога, Айца Усемагутнага, які перамяняе сэрцы вернікаў у духоўную святыню для сябе, а нашы просьбы нехай падтрымлівае братэрская малітва святых.
Святая Тереза от Иисуса. Усей святые Божия. Будь до нас литостивый, выпал Господь, от усяго злого, выпал Господь, от усялякого греху, от смерти вечной, разутеловление Твое, про смерть и воскресенье Твое, про спаслание Духа Святого, мы грешные Тебе просим. Костел Твой святый бережи, керовать им мою ласку, Тебе просим. Отца святого и все духовенство бережи в святой побожности мою ласку, Тебе просим. Весь народ христианский спокоем и едностью одарить мою ласку, Тебе просим. Весь народ на святой службе Твоей умацовать мою ласку, Тебе просим. Иисус, Сыне Бога живого, Тебе просим. Христе, почуй нас, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, вымолай нас. Просим Тебя, Боже, прими наши молитвы про заступництво Найсвятейшей Панны Марии усіх святих і учені. Каб гэты будынак, які посвячаем Табе, став домом збавлення і ласки. Нехай християнський народ, який тут збирається, прославляя Тебе у духу и правде, и возрастая у любови праз Христа, Пана нашего. Боже, Ты освячаешь свой костел и керуешь им. Урочисто прославляем Твое имя, бо вірний народ хоче сьогодні посвятить Тобі назавсьоди гэты дом молитви, у яким побожно дає Тобі пошану. А Ты освячаешь его своим словом и колешь лаской со своих сакраментов. Гэтая святыня з'является нам знаком таємниці Костёла, який Христос освятив своей кров'ю, каб он был его обранницей, полной хвалы,
Дева, якая свячае, і яснее з чистой віри, а так сама Маті, якая дає життю моцею Духа Святого. Святый костёл, гэта браны виноградник Пана, які охоплює своими галинами увесь свет, моцею крижа уздымая своих слабых детей и уводить у неба небесное володарство. Костёл счастливый, бо з'является жильем Бога с людьми, святой скинией, побудованных живых каменю, что стоит на подмурку апостола, на угловым камне, ким есть сам Иисус Христос. Костёл цудовный, бо з'является городом, размещенным на горы. И он бачить, и бачны усім, бо им яснее справедливое святло баранка. И гучить удячный спев благословленный. Тому покорно просим Тебе, Пане, спошли полноту благословления на гэты костёл и алтарь, каб яны заўсёды былі святым месцам и столом, падрыхтаваным для прынясення Христовай ахвяры. Няхай крыніцы ласк змывают тут людские провины, каб Твои дети, Ойча, померлые для граху, нараджались до нового Божьего життя. Няхай Твои верные, собранные вокруг алтара, здійсняють успомін Пасхи і кормяться со стола слова і тіла Пана. Няхай узносится тут приємная Тобі ахвяра хвали, а голос людей злучений со спевом анёлов, няхай гучить у неспинной молитве за збавлення свету. Няхай убогія сустренуть тут милосердность, пригнеченные соправдную свободу, а все люди няхай опранутся угодность Твоих детей, аж покуль не досягнуть радости вечного життя у небесным Иерусалиме. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Празнавашчэнне хрызмам алтар становіцца сімвалам Хрыста, які быў намашчаны і так быў названы. Айцец намасціў яго Святым Духам і устанавіў яго найвышэйшым святаром, каб ён мог сябе скласці ў ахвяру за ўсіх для здзяйснення хрысціянскага культу. Тое, што будзе намашчаны 3 каменныя крыжы на сценах, азначае, што касцёльны будынак з'яўляецца вобразам святого горада Иерусалима, а таксама, што касцёл мае Божае вымярэнне і дасягае ўсіх кутоў свету і кожнага паасобнага чалавека. Нехай Пан осветит свою моцью гэты алтар и святыню,
які ми намащаємо як посуд. Щоб вони у бачному знаку виявляли таємницю Христа і Костьола.
кадзіла будзе спалена на алтары, каб паказаць, што ахвяра Хрыста, якая ў сакраментах зноў і зноў становіцца прысутнай, узносіцца да Бога як прыемны водар. Гэты дым з'яўляецца таксама знакам малітвы верных, якая ўздымаецца да трону Бога. А каджэнне касцёла паказвае, што праз пасвячэнне касцёл становіцца домам малітвы, але перадусім акаджваецца Божы народ, бо ён жывая святыня, у якой кожны бедны стварае духоўны алтар. Накрыццё алтара паказвае, што хрысціянскі алтар з'яўляецца месцам эўхарыстычнай ахвяры і хрыстовым сталом. Пане, нехай наша молитва узносится до Тебе, як дым кадидла, як гэтая святыня наполняется приемным водором, так нехай промяняется Твой костел святостью Христа.
вакол алтара становяцца святары і вернікі, якія хоць і выконваюць розныя функцыі, але здзяйсняюць успамін смерці і ўваскрасенне Хрыста і спажываюць вячэру Пану. Таму алтар, як стол спаткання, адпаведна падрыхтаваны і ўрачыста аздоблены. Асвятленне алтара і касцёла нагадвае, што сапраўдным святлом з'яўляецца Хрыстус, бляскам якога распальваецца касцёл, а дзякуючы яму таксама і ўсё чалавецтва. Няхай святло Христа ззяе ў касцёле, каб усе народы дасягнулі паўнаты праўды.
Цяпер распачынаецца еўхарыстычная літургія. Хоць нас так шмат і ўсе мы розныя, мы ствараем адзін касцёл, калі падчас камуніі спажываем адзін хлеб жыцця, якім з'яўляецца Христос. Праз прыняцце яго мы дасягаем больш поўнай еднасці з Богам і між сабой. Літургія указвае на тое, што ўся супольнасць сімвалічна хоча скласці ахвяру. Хлеб і віно паказваюць мэту паўстання гэтага будынку і алтара, якой з'яўляецца складанне эўхарыстычнай ахвяры. Літургія асвячае чалавека і месца, дзе яе здзяйсняюць. З радасным сэрцам ідём да Цябе, Пане. Агарні святлом Твайго Духа нашы думкі і прагненні сэрца. Распалі любоў і прымі дары, якія Табе несём. Кветкі – знак нашай удзячнасці за дар Эўхарыстыі, падчас якой Езус перамяняе нашыя сэрцы, напаўняючы іх сваёй ласкай. Цэгла – знак працы і старанняў пры будове нашай святыні, каб у гэтым месцы маглі мы, цяпер, Пане, болей пазнаваць, любіць і быць бліжэй да Цябе. Благаславі нас, Божа, каб гэты касцёл быў месцам Тваёй хвалы. Памятная дошка. Хочам, каб яна ў нашай святыні увекавечыла памяць пра сённяшнюю урачыстасць. Просім таксама, Езу, навучы нас быць адказнымі за нашу парафію, праз працу, малітву і добрыя ўчынкі. Садавіна, плён Божага благаслаўлення і чалавечых намаганняў. Благослови, Боже, нашу працу дзеля добра нашей айчыны, парафіі і нашых сем'яў. Хлеб, плён зямлі і працы рук людскіх. Неўзабаве хлеб стане целом Христа, якое будзем прымаць у свае сэрцы. Просім Цябе, Пане, каб, спажываючы гэты хлеб, мы маглі дзяліцца хлебам дабрыні і прабачэння. Вада, крыніца жыцця, дзякуючы якой падчас святога хросту мы сталі дзецьмі Божымі, прыносячы ваду да алтара. Дзякуем за дар веры і прабачэння, праз якое нашы душы сталі абмытымі з грэхом. Віно праз некалькі хвілін стане кроўю Хрыста. Прымі, Пане, гэтае віно і ўдзялі нам ласку, каб Твая кроў стала мацаваннем нашых душаў, і мы маглі чыніць шмат добра. Просім Цябе, Езу, прымі нашыя дары і ўчыні, каб усё нашае жыццё было дарам для Цябе і для наших ближніх. Унаяни
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане наш Боже, прими дары Твоего костела, який он Тебе с радостью складає, и учини, как народ Твой собраный у этой святыни, раз наисвятейшую ахвяру досягну вечного забавления праз Христа Пана нашего. Дякуєм Пану Богу нашому. Правды годно это и справедливо, слушно и заговенно. Как мы, святый Ойче, завсёды и усюди Тебе складали подяку. Ты увесь свет учинил святыней своей хвалы, как поусилил славлять имя Твое. Але дозволяешь так само посвячать Тебе особливые месяцы, призначенные для здійснення святых таємницях. Тому с радостью посвячаем Тебе этот дом молитвы, забудованный руками человека. И он крыл в себе таємницю соправдной святыни и является образом небесного Иерусалима. Бо Ты учинил храмом, посвященным Тебе, тело Твоего Сына, народженного с Панны Марии, како им жила полнота боскости. Ты поставил костел Твой, як святый город, забудованный на подмурку апостола, а Его угловым камень сам Христос. Святыня гэтая будуется з выбранных каменёў, оживленных Духом Святым, з'єднаная любов'ю. У ёй просконцы и бесконцыя веки Ты, Боже, будуешь и будешь усім для усіх. И будет там взять вечное святло Христа. Раз Его з усіми анёлами и святыми славим Тебе и с радостью ускликаем.
Ты, Боже, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Во про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дійсною моцею Духа Святого Ти усьо оживляєш і освячаєш, і неспинно збираєш народ свой, хаб до сходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вечеры взял келих и падзяку Табе складаючы, благословил и подал своим вучням, кажучы: «Берыце и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага и вечнага запавету, якая за вас и за многих будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, вспоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение у небожестве, и чекаючи Его другого прийстя, с подякой складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивной. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранными Твоими, найперш Найсвятейшей Панной Марией, со святыми апостолами Твоими, со славными мучениками и всеми святыми, раз заступництво яких мы спадзяёмся на Твою нестомную допомогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая ахвяруе Табе гэты касцёл. Няхай ён стане для яе домам збаўлення і святыняю нябесных таямніцаў. Няхай гучыць тут Евангелие супакою і здзяйсняюцца святыя сакраманты. Няхай верныя Твае, які будуць у іх удзельнічаць, навучаныя словам жыцця і ўмацаваныя Божаю ласкаю, пасля заканчэння зямнога вандравання змогуць увайсці нябесны Єрусалім. Нашых памерлых, братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету,
милостиво прими ў валадарства Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі добротамі. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, все мудрый, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу себя и вечная. Называемся детьми Божьими, ими являемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костюла Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи света, благословленные, покликанные на вечеру Его.
Всемогутний Боже, сприйняти нами найсвятейший сакрамент, дай нам глибей зрозуміти Твою правду, как мы завсёды хвалили Тебя у Твоей святыни, и с усими святыми радовались перед Твоим обличием праз Христа Пана нашего.
Зараз будзе на лацінскай мове прачытаны дэкрэт аб пасвячэнні касцёла. У гэтым дакуменце гаворыцца аб сённяшняй гістарычнай падзеі. Затым адбудзецца падпісанне дэкрэту арцыбіскупам, канцлерам і пробашчам, а таксама іншымі святарамі. Decretum dedicazione Ecclesiae in honorem Corpus Domini in civitate Minsk, Archiodeces Mincensis Latinorum et Mogiloviensis Latinorum. In laudam et honorem Santissime Trinitatis, in bonum unius Sancta Catholica et Apostolica Ecclesiae, in unitate cum Santissima Dei Venetrice, anno bis millesimo vicesimo quinto, a nativitate Domini nostri Iesu Christi, dies septimo mensis Iunii, primo anno pontificatus Romani Pontificis Leonis XIV, ego Archiepiscopus Metropolita Minstensis Latinorum et Mogiloviensis Latinorum Iosef Staniewski, participantibus presbyteris et Christi fidelibus populi Dei, dedixi hanc Ecclesiam in honorem Corpus Domini. Celebrant laudis Domini in istam Ecclesiam credentes in Minsk et visitantes. Sit testimonium resurrectionis religiose vitae et adjuret populum Christianum in perpetuum augmentum fidei speit caritatis atque Christiani testimonii. Servet istam Ecclesiam causa unitatis Ecclesiae. Benedicat Deus per intercessionem Mariae omnibus qui instata oraverunt, consiopibusque hanc Ecclesiam reficiendem enixe curaverunt. Пакуль біскупы і святары падпісваюць так значны і велічны дакумент, мы схваляем Пана, і калі падрыхтаваны, альбо памятаем, весяліся і кляскай у далоні. Заспяваем. Свято серце своє означай,
Słowa do nas pramówić nasz ojciec prowincjał warszawskiej prowincji karmelitów bosych, ojciec Łukasz Kancy. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem tej liturgii mszy świętej i konsekracji kościoła i ołtarza. Nasza prowincja karmelitów bosych, warszawska prowincja karmelitów bosych, do której należą klasztory na Białorusi, i powstała w 1993 roku. I mamy klasztory w różnych częściach świata, oprócz Polski i Białorusi. I to jest pierwsza konsekracja kościoła w naszej prowincji, czyli minęło już 32 lata i właśnie tutaj w Mińsku ta konsekracja. I muszę przyznać, że w tym czasie również nie... Ojciec prowincjał wielmi urażony dzisiejszą uroczystością. Każe, że nasza warszawska prowincja wielmi rozległa, rozpowsюджена praktycznie po всім świecie, po różnych kontynentach. I już długi czas nie było u naszej prowincji, больше za 30 lat konsekracji nowego kościoła, тому on wielmi cieszy się i dziękuję Bogu, że dzisiaj on tu z nami. Tak, no właśnie pierwsze podziękowanie kieruję do Panu Bogu, że mogliśmy w tej konsekracji uczestniczyć. Może drugie podziękowanie składam na ręce arcybiskupa Józefa, który dokonał tej konsekracji, jak również całej diecezji mińsko-mochylewskiej, która przyjęła nas tutaj, zaufała i powierzyła tę parafię. Bóg zapłać za to zaufanie i za ten dar. No, chciałbym szczególnie podziękować Щиро дякую перш за все Пану Богу, але так само і арцыбіскупу Юзефу і на яго руки усёй Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, што нас так гасцінна тут прымаюць. Szczególnie chciałem podziękować moim braciom, którzy tworzą tą wspólnotę. Słyszeliśmy, jak ojciec Sergiej mówił krótką historię tego kościoła i naszej obecności. Pierwszy przyjechał tutaj w 2006 roku, ojciec Aleksander, więc minęło 19 lat. 19 lat od minęło wiele lat od powstania, od przebycia karmelitów bosych i trzeba było wiele etapów trudnych przebyć, wiele wysiłków, wiele przeciwności, więc szczególnie Bóg zapłać ojcu Sergiejowi jako proboszcz, przełożonemu tej wspólnoty, ojciec Jura jako proboszcz, ojciec Piotr, wikariusz regionalny i ojciec Aleksander, którzy tworzą tą wspólnotę, i ojciec Jurij Narodka. Дякую щиро місцевій супольності, моїх братів, які опікуються гэтым месцам. Упершыню у 2006 годзе сюды прыехаў отец Юрий, які быў першым пробашчам гэтай парафіі. Ужо шмат гадоў прайшло і бачым сёння плёны гэтай працы. Дякую усім братам і кожнаму, отцу Сергею, настоятелю супольнасці, отцу Петру, регіональному вікарію, ну і отцам Юріям, пробашчу і вікарію. Bóg zapłać Wam, którzy tworzycie tę parafię, tą żywą świątynię. Nasza Matka, święta Teresa od Jezusa, witrak znajduje się na końcu, założyła 17 klasztorów żeńskich i przy każdym nowym klasztorze bardzo się cieszyła, że jest nowe miejsce z Najświętszym Sakramentem, gdzie Pan Bóg będzie adorowany, gdzie siostry będą żyły w jedności. Więc życzę Wam, aby także to miejsce było takim szczególnym miejscem, gdzie możecie przychodzić, adorować Pana Jezusa, że On będzie czuł tu się dobrze poprzez Waszą obecność, Waszą miłość. Bóg zapłać. Дякую так само вам, брати і сестри, які
утвараеце гэту парафіяльную супольнасць, што з'яўляецеся гэтымі жывымі камянямі Божай будоўлі. Наша маці, святая Тэрэза ад Езуса, якую вітраж бачым там, у акне касцёла, заснавала 17 жаночых кляштараў і вельмі цешылася, калі па крысе з'яўлялася чарговае месца, у якім змяшчаўся найсвяцейшы сакрамент. Таму жадаю вам, каб вы, прыходзячы сюды, атрымлівалі ад Бога як найбольш шчодрыя ласкі. Вялікі дзякуй вам. Со сваім словам до нас звернецца апостольскі адміністратар для грэк-католікаў Беларусі архімандрыт Сергій Гаек. Ekscelencje, dostojne ojcy, braty i siostry, o radości dzisiejszej uroczystości daje douczajem się jako katoliki Mińska osobliwa, ale nie tylko, tam już mają kontakty z karmelitami tak samo w innych regionach naszej krainy. To naprawdę wielka nadzieja, ale i zadanie dla tego, aby ten chram był targowym miejscem wzrastania, już wyrośnie dostatkowo solidna, ale koniecznie przed nami szmat wyklikał, co nam Papa dał mówić, mianowicie proświadczenie miru, proświadczenie radości Ewangelia. Jak maleńki znak naszej modlitwy i dobrych pożądań, chciałam temu chramu, waszej parafii, na ruki ojca proboszcza, doma już ojciec wikarii dozwolić, mianowicie tę ikonu świętych Kiryła i Metoda, bratów, jakie przyszli z wschodu na zachód, tym bardziej, że i sama tradycja karmelitów, to społeczenie z wschodu gdzieś Palestyny i z zachodu, aż tam może po Skandynawii, po drodze jest tak samo i Białoruś. Hej, Gospod was błogosławić. Слова прадстаўніка дзяржаўнай улады, намесніка ўпраўлення ідэалагічнай працы, культуры і па справах моладзі, адміністрацыі Заводскага района города Минска Врублевского Дмитрия Чаславовича. Добрый день. От имя администрации Заводского района города Минска вітаю всіх присутних. Дякую отцу Юрію за запрошення на сьогоднішнє урочисте мероприємство і виказану пошану. Віншувальний адрес я зачитаю з вашого дозволу, бо ліпше добре прочитати, чим древно сказати. Дорогие братья и сестры, уважаемые гости, сегодня мы собрались здесь, чтобы отметить важное и значимое событие – освящение Костела Божьего Тела. От имени администрации Заводского района города Минска и от себя лично поздравляю всех прихожан с этим торжественным мероприятием. Освящение храма – это не только духовное событие, но и символ единства, веры и надежды. Этот костел станет местом, где люди смогут собираться вместе, молиться, делиться радостью и поддерживать друг друга в трудные времена. Он будет местом, где каждый сможет найти утешение и вдохновение. Храм – это не просто здание, это священное пространство, где можно прикоснуться к Богу, укрепить свою веру и найти ответы на важные вопросы. Пусть этот костел станет источником духовной силы и любви, местом, где царит мир и согласие. Я хочу выразить благодарность тем, кто принял участие в строительстве и оформлении этого храма. Ваш труд и преданность делу не остались незамеченными. И мы все сможем гордиться тем, что у нас есть такое прекрасное уголок для молитвы и общения. Пусть Божья благодать и благословение всегда будут с вами, а наш костел станет местом, где каждый найдет свою дорогу к Богу. С праздником! Теперь наши парафиане, семья Шимаков, звернется до нашего митрополита. Глубоко поважаная эксцелленция, ксёндз арцыбіскуп Юзов, дозвольте ад імя ўсёй нашай парафіяльнай супольнасці выразіць вам слово ўдзячнасці за дар, за ласку кансекрацыі нашай святыні. У гэты дзень узгадваецца гісторыя ранняга касцёла, як святы апостол Павел вандраваў і ўмацоўваў супольнасці маладыя сваім словам, натхняў іх. Наша супольнасць ужо крыху такая дарослая, 19 год, але ў гэты такі важны дзень прысутнасць біскупа гэта яшчэ
один напомин, и заўсёды напомин, что костюл есть апостольский. Великий вам дякую за вашу пастырскую послугу, за ваш бацькоўскі клопат, за словы, которые вы скіравалі до кожнага сэрца. Мы памятаем заўсёды пра вас у малітве, няхай Маці Божая заўсёды трымае вас каля свайго сэрца. В гэты дзень мы дзякуем Пану Богу за канкрэтных людзей, якіх Ён паставіў на шляху развіцця нашай парафіі, а таксама будовы касцёла. Найперш словы падзякі адрасуем Яго эксцэленцыі арцыбіскупу Тадэушу, які ўнёс вялікі ўклад у развіццё і адраджэнне касцёла не толькі на Беларусі, але і за яе межамі. Ваша эксцелленция, 31 мая 2018 года вы освятили в угловый камень под будову нашего костела. А сёння вы присутные разом з нами у гэты гістарычны момант, у гэтай прыгожай святыні. Мы дзякуем Пану Богу бязмерна за гэты цудоўны дар. Дзякую вам. Паважаны біскуп Александр, дзякуем вам за прысутнасць, за мудрае змястоўнае казанне. Вы, можа, не так часто бываеце ў нашай парафіі, але мы заўсёды рады вас тут бачыць. Дзякуем вам. Словы падзякі кіруем архімандрыту Сергею Гаіку. Дзякую вам вялікі за прысутнасць і малітву. Мы заўсёды рады вас бачыць, і амаль ні адна ўрачыстасць у нашай парафіі без вас не абходзіцца. Мы вельмі цешымся з гэтага. Дзякую вам. Асабліва цешымся прысутнасці сярод нас айца правінцыяла Лукаша, які прыехаў да нас аж з Польшы, знайшоў час і пажадаў раздзяліць гэтую радасць разам з намі. Мы спадзяёмся, што вам падабаецца ў нашай парафіі і што гэта наша не апошняя сустрэча. Дзякую вам. Словы падзякі кіруем нашаму самому мудраму святару нашай парафіі, рэгіянальнаму вікару кармелітаў Босуху Беларусі, айцу Пятру Фраштенка. Не договорила. Які, пакінуўшы радзіму сваіх родных і блізкіх, ужо многа гадоў кіруе нам Божае Слово, які ўнёс вялікі ўклад у будаўніцтва нашай святыні. Дзякуем вам. Словы асаблівай падзякі кіруем надзвычай працаздольнаму, самаахвярнаму, самаадданаму, заўсёды гатоваму прыйсці на дапамогу отцу Сергею. Яшчэ не ўсё сказала. Пан Бог адарыў отца Сергея з шматлікімі талентамі. Ён можа і на гітары зайграць, ці яшчэ на якіх музычных інструментах. Ён з'яўляецца дырэктарам школы сямейнага жыцця, кіраўніком хору, і разам з гэтым усе гэтыя гады, не шкадуючы свайго здароўя, нерваў, сіл, ён з'яўляўся адказным за будову нашай святыні. Дзякую вам вялікі.
хочацца падзякаваць яшчэ святарам і айцам, якія былі пробаршчымі ў розныя часы нашай парафіі ці якім-небудзь іншым чынам спрычыніліся для яе ўзнікнення. Ігору Лашуку, які рэгістраваў нашу парафію, айцу Юрію Находка. Ён з'яўляўся першым пробаршчам нашай парафіі, а цяпер паслугуе тут вікарыем. Дзякую вам, айцы. Айцу Александру Стока, ну и, конечно, нашему непереузыденному проборшу, айцу Юрию Кулаю. Ну, еще не все, не дают сказать. У айца Юрия іншая будовля. Ён будуе храмы наших сердцев. Праз арганізацыю катэхез, арганізацыю новых малітоўных супольнасцей, праз запрашэнне святароў з розных куткоў Беларусі да нас на рэкалекцыі. Дзякуй вам вялікі. Паважаныя тут прысутныя святары, хочацца скіраваць словы шчырай падзякі да ўсіх вас. Дзякуем вам, што раздзяляеце гэты радасны, гістарычны для нашай парафіі момант з намі. Жадаем вам сіл, энергіі. Дай вам Бог ніколі не стаміцца, навяртаючы нашыя душы і ведучы нас да нябеснага валадарства. Няхай найсвяцейшая Панна Марыя, Маці Божая, дапаможа несці цяжкі крыж святарскага служэння. Дзякуй вам вялікі. Трэба ж нешта і пробашчу сказаць. Хоць ужо столькі сказана, але, канешне, браты і сёстры, перш за ўсё усіх нас са святам, з новым касцёлам віншую. Чарговае месца на зямлі, дзе пасяліўся Пан Езус. Вялікая падзяка сёння узносіцца ад усіх прысутных да Божага трону за дар нашай парафіі, за пабудову і пасвячэнне нашага касцёла Божага цела. Дзякуем за дар веры, надзеі і любові. Зазіраючы ў гісторыю станаўлення нашай парафіі, прагнем падзякаваць яго эксцэленцыі ксяндзу біскупу Антонію Дзям'янку, які, будучы апостольскім адміністратарам нашай архідыяцэзіі, прыняў рашэнне аб стварэнні парафіі Божага цела ў Мінску і запрасіў кармелітаў босых апекавацца ёй. Дзякуем шчыра яго эксцэленцыі арцыбіскупу Тадэвушу Кандрусевічу за асвячэнне вуглавога каменя, падбудову гэтага касцёла і ўсялякага роду спрыяння ў нашых намаганнях падчас яго служэння на чале нашай архідыяцэзіі. Шчыра дзякую вам, эксцэленцыя арцыбіскуп Юзаф, наш мітрапаліт, пастыр і наш брат. Дзякуем Богу, што Бог выбраў вас за тое, што прынялі нашае запрашэнне, узначалілі гэтую святую імшу і пасвяцілі гэты касцёл у гонар найсвяцейшай Эўхарыстыі. Запэўніваем нашай малітве ў інтэнсе вашага служэння касцёлу ў Беларусі і нашай бацькаўшчыне. Дзякуем біскупу Александру за прысутнасць, супольную малітву, за скіраванае Божае Слова і актыўны ўдзел у пасвячэнні нашай святыні. Дзякуем архімандрыту Сергею Гаіку, апостольскаму адміністратару для грэк-католікаў Беларусі за прысутнасць і малітву.
Дзякуем шчыра нашаму правінцыялу Варшаўскай правінцыі айцу Лукашу за прыбыццё, малітву і братэрскую падтрымку. Дзякуем супольнасці генеральнага дома на чале з айцом-генералам Мігелем і нашым супольнасцям кляштараў з Польшчы за адкрытасць на дапамогу і салідарнасць падчас будовы нашай святыні. Выказваю удзячнасць айцу Пятру Фраштэгу, рэгіянальнаму вікарыю кармелітаў Босых у Беларусі за братэрскае служэнне і, нягледзячы на сваю пасаду, за вельмі актыўную дапамогу і працу у справе пабудовы нашага касцёла. Дзякуй табе, ойча Пётр. Асабіста шчыра дзякую айцу Сергею, настаяцелю нашай манаскай супольнасці ў Мінску, за тое, што ад пачатку і да канца вёў справу будаўніцтва гэтага касцёла і кляштара. За тваю, браце, руплівасць і радаснае сэрца, нягледзячы на розныя цяжкасці, якія былі па дарозе. Што з'яўляешся сапраўдным пілігрымам надзеі. Дзякую папярэднім душпастрам нашай парафіі ксяндзу Ігару Лашуку за арганізацыю і рэгістрацыю парафіі, айцу Юрыю Находка, айцу Сергею, айцу Александру Стоку за працу, руплівасць і адкрытыя святарскія сэрцы. Шчыра дзякуем усім фундатарам і дабрадзеям у Беларусі і за мяжой, архітэктару, будаўнікам, таксама нашым парафіянам, якія сваёй малітвай, працай, ахвяраваннямі на працягу гэтых гадоў падтрымлівалі гэту вялікую справу будовы. Дзякуем арганізацыі Рэнавабіс і хрысціянскаму таварыству ксяндза Петра Скаргі за дапамогу. Словы ўдзячнасці выказваем прадстаўніку дзяржаўных уладаў нашага Заводскага района, прысутнаму Врублеўскаму Дмітрыю Часлававічу, і ўладам горада Мінска, як цяперашнім, так і мінулым. Алла Феафановна, вам таксама, няхай Бог дапамагае за спрыянне і дапамогу ў розных справах, за канструктыўны дыялог, супрацоўніцтва і за вашу прысутнасць. Дзякуем спадарыні консул Рэспублікі Польшча, пані Марыі Каліноўскай з мужам за прысутнасць супольную малітву. Прошу przekazać słowa wdzięczności i pozdrowienia dla pana Krzysztofa, dla całej waszej placówki dyplomatycznej. Niech Pan Bóg prowadzi was w zdrowiu duszy i ciała. I jeszcze raz dziękujemy za wszystko, że jesteście z nami i dla nas. Niech Pan Bóg błogosławi. Дякую щиро братам у святарстві і монастирі за прибуття, сестрам законним, хору «Голос душі», який так чудовно упригожив нашу літургію, літургічній службі, міністрантам на чолі з Константином, сьогоднішнім церемонімайстром, молодці, усій команді. Дякую так само органістам, лекторам і канторам. Дякуємо супрацовникам Радіо Марія в Білорусі за трансляцію нашої урочистості. Дякую моей супольности братов у Минску, Светскому ордену, нашим сестрам, шарыткам, поважанным. Дякую ружанцовым колам, легионерам Марии, Маті у молитве, апостольству допомоги душам чистовым, детям, молоді і усім парафіянам, хто щиро допомагав, працаваў, клапаціўся, каб сёння было прыгожа падчас літургіі ў касцёле, у кляштары і таксама навокал. Божа, аддзяч усім, хто ахвяраваў кветкі на сённяшнюю урачыстасць. Дзякуй таксама Машы, якая зрабіла букеты. Дзякуем усім за дапамогу ў кухні, каб і нам было смачна і каб пачаставаць нашых гасцей. Дзякуем шчыра усім нашым дарагім гасцям, якія прыбылі сёння да нас з мінскіх парафій, але таксама з Мядзела, Нарачы, з Дараўскай парафіі, усім за прысутнасць і малітву. Цяпер, браты і сёстры, дазвольце, што адрознім тых людзей, хто асабліва спрычыніўся да рэалізацыі спраў будаўніцтва гэтага касцёла і кляштара. Прашу айца Сергея зачытаць імёны, а вас, эксцэленцыя, уручыць памятныя падзякі. Просім тых, каго зачытаем, падыходзіць па чарзе да нашага мітрапаліта.
Падзяка за значны асабісты ўклад у будову касцёла Божага цела і кляштару кармелітаў Босых у Мінску. Няхай Бог благословіць вас і ваших родных, Івану Кобзіку, нашому добродею. Падзяка пані Марії Мартос, нашай добрадзейцы, калі ёсць, калі ласка, ёсць. Падзяка архітэктару гэтай святыні кляштару Алексею Яровенку. Падзяка тэхнадзору Сергею Дегтярову. Падзяка пану Анатолію Квасюку. Моя правая рука у будові. Падзяка Михаилу Петрашку. Другая правая рука. Падзяка Евгену Жуку, нашим строителям, будовникам. Падзяка Павлу Логвину, так само будовник. Дмитрию Канановичу, сантехник. Будівничій фірмі «Альтерснабсервіс». Наші електрики. Так само будівничій фірмі «Спецмонтаж СНАП». Наші газовщики. Падзяка ксензу каноніку Дмитрію Пухальському. І падзяка так само ксензу каноніку Владиславу Завальнюку, який нам подарував ось це розп'яття, яке тут у нас у головному алтарі. Він завтра буде, сьогодні не змог бути, але завтра ми йому перекажемо так само нашу подяку. І так само особистая подяка Товариству християнской культуры ім'я ксенза Петра Скарги з Польщі. Ну, вони теж не доїхали, ми їм передадим обов'язково подяку від нас усіх. Цяпер дазвольце, што ад імя ўсёй парафіяльнай супольнасці адрознім тых, хто на працягу ўсіх гэтых гадоў уклаў асаблівы ўнёсак у жыццё нашай парафіі з падзякай за супрацоўніцтва і дапамогу. Ты, каго зачытаем, прашу падыходзіць да мітрапаліта. Падзяка пані Марыі Жэдзік, Марыі Осіповны. Шчырая падзяка Віталію Татаржынскаму, нашаму бухгалтару. Шчырая падзяка таксама Станіславу і Людміле Петрашкам. Запрашаем. Вялікую удзячнасць таксама выказваем ад усёй парафіі Пятру і Ганне Чыжану.
Таксама шчырую падзяку выказваю Віталію і Тацяне Шчэннікавай. Актыўная, шматдзетная сям'я, малайцы. Таксама дзякую вельмі актыўнай і шматдзетнай сям'і Олегу і Лілі Андрэевым. Шчырую падзяку выказваем Наталлі Гручан, нашай гаспадыні, для ўсёй яе сям'і. Таксама шчырая падзяка спадару Ежаму Янкойцу. Дзякуй таксама шчыра Наталлі Турлай, нашай арганістцы, адной з арганістак нашых. Вялікая падзяка. Таксама слово ўдзячнасці нашаму арганісту Артёму Сідаровічу. Сёння няма на працы, але перададзём ад імя ўсіх вас. Дзякуй. Шчырая падзяка Вользе Борахавай, таксама нашай арганістцы. Ад імя ўсёй парафіі дзякуем таксама супольнасці Светскага ордэна кармелітаў босых у Мінску. Запрашаю прадстаўніка настаяцельніцы. Шчырая падзяка таксама нашай супольнасці сясцёр міласэрнасці у Мінску. Запрашаю. І таксама падзяка Легіону Марыі, прэзідыуму Маці Божай Шкаплернай у нашай парафіі. Дякую, эксцелленцыя. Але ж, мои дарагія, тут немагчыма усіх вас пералічыць, хто служыў і служыць нам дапамогай. Можна было б тут да вечара, пэўна, дзякаваць кожнаму, таму дзякуем усім за ўсё, кожнай і кожнаму з вас, за адкрытае сэрца, служэнне і супрацоўніцтва. І апладысменты для ўсёй нашай парафіі. Далейшие наши пункты программы святкавання, так и казали, сёння на 18 вечера запрашаем на сямейны парафіяльны пікнік. Загадзя дзякую усім адказным за дапамогу і арганізацыю. Запрашаем усіх ад мала да вяліка, каб вось пасвяткаваць ужо такой менш афіцыйнай атмасферы таксама. Заўтра, 8 чэрвеня, запрашаем усіх на 12 гадзін на святую імшу падзякі, якую узначаліць яго эксцэленцыя ксёндз арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч. Будзем дзякаваць Богу за парафію, дабрадзеяў і забудову нашага касцёла. Шчыра запрашаем заўтра на святую імшу на 12.
Таксама пры выхадзе з касцёла ёсць магніцікі з выявай нашага касцёла, якія можна сабе ўзяць на памяць пра сённяшнюю урачыстасць. Хто на халадзільнік, хто можа камусьці на прэзент, таму там у кіоску шчыра запрашаем. Можна сабе ўзяць проста кожны. І на заканчэнне, каб увекавечыць сённяшнюю падзею, прашу вас, арцыбіскуп Юзаф, благословіць гэтую памятную дошку, якая будзе змешчана ў нашым касцёле са знакам юбілейнага года хрысціянства. Боже, Ты живешь и у недосягнутой святле. Небесы найвышэйшыя і гэты касцёл, які пабудаваны чалавечымі рукамі, не могуць ахапіць Цябе. Аднак Ты дазволіў унесці гэтую будову і з'яднаў сэрцы далоні многіх людзей, каб магла з'явіцца святыня. Будь праслаўлены за гэтую справу чалавечых рук, адалі вечнай узнагародай камерных фундатараў, будаўнікоў, дабрадзеяў гэтага касцёла, і увядзі іх у сваю вечную святыню. Благослови гэты знак памятны і ўсіх, хто удзельнічаў у будове касцёла, каб мы самі былі жывымі камянямі гэтай будовы, якую Ты узносіш моцаю Духа Святого праз Христа, Пана нашого. Ще перед тим, як скаже митрополит і благословить нас, хочу запросить шановних гостей, святароў, якія прибыли на эту урачыстасць на фуршет, які адбудзецца ў дольным касцёле, уваход пад галоўным крыльцом. Таксама запрошаных гостей, вылучаных гостей запрашаю на гэты фуршет, але гостей, парафіянаў, якія прыехалі з іншых парафій, з Мядзеля, з Нарачы, з Дарова, таксама з Гудагай. Калі ласка, мы таксама для вас падрыхтавалі пачастунак і хор, канешне, каб вы дадому вярнуліся не галодныя, таму ён адбудзецца ў кляштары, у трапезнай. Шчыра запрашаем таксама пачаставацца. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была справедливо, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. С новосельем! Біскуп Александр просив, каже, тільки довго не говори, бо вже 3 часа. Брати і екселенції, шановні отці, кармеліти і всі, хто тут присутнічає, духовні особи, представники світської влади, заміжних пляцовок дипломатичних, парафіяні і гості. Справді, ще раз хочеться подякувати Богу у Тройці Одиному за гэты дзень, за гэты час, за гэты момант і за гэты Дом Божы, які пабудаваны дзякуючы вам і дзякуючы спасобнасцям нашого архітэктара, пана Алексея Роменкі. Дзякуем і новых будоўляў, бо яшчэ будуць вяртацца да вас, бо яшчэ много ёсць мікрараёнаў у Мінску, дзе людзі патрабуюць альбо чакаюць на касцёл шагавай даступнасці, як казаў у свой час патрыарх Кірыл Маскоўскі, шагавай даступнасці. Дорогие браты и сестры, в свой час спочилый папа Францішак, звертаючыся да вернікаў будучых парафій, выказал такие слова, такую думку, якая некоторых, скажем так, нас збянтэжыла. Он каже: «Я вас не запрашаю до этой парафіяльной святыні, бо гэта ваш дом, гэта ваш дом, гэта месца, дзе жыве Бог, але гэта месца вашай супольнасці парафіяльнай. І калі вы гэта адчуеце сэрцам, калі зразумееце, то айцы кармеліту тут, што працуюць, будуць мець толькі працы.
Бо будут новые супольности и молитовные не только. И не будут бегать по лугах и этих клумбах, квітниках збирати спецки, щоб тут поставити. Бо ваше серце чує, зрозуміє і побачить, що тут ще треба зробити, щоб цей дом був і утульним, пригожим, але й привабним іншим. Щоб ті, які йдуть тут, по вулицях нашого города-героя Мінська, щоб їх сюди вабило, щоб вони хотіли заглянути, що тут відбувається. Чому тут така радость, чому з цього місця промінення? Будучи в одной парафии, спевал хор, нашей парафии, Минско-Могилевской, я сказал, слушайте, лучше на черные клавиши не нажимайте, только на белые. Тому наша допомога в імені Пана. І ті, які ми зустріли Єсуса Христа, і тут можемо в парафії Божого цілий раз зустріти живого Бога, який живе і хоче, як і ти жив. Тому дозволимо Єсусу, щоб докранувся нас. І як ми, як казав, спочили Папа Францишек, наново стали молодими молодостю Єсуса Христа, який з'являється найпригожейшою молодостю цього світу. Ми розумні. І сьогодні поглядіть, є і двойнята, і близнята, є і ті, які тримають пасторал, і Захар, і Єгор, і Мітру тримали, але Папа Лев XIV каже, ми усі різні, але у Христі ми усі одно. Тому велика подяка для всіх вас і до вас усіх просьба. Це ваш дом. Тому нехай цей дом служить вам, вашим сім'ям і нашим нащадкам. Щоб тут чоловік зустрічався з Богом, щоб отсюда чоловік відходив наповнений любов'ю, згодою, дарами Духа Святого. Мої дорогі, завтра з послання Духа Святого, да? Це велика урочистість. І ви маєте де разом з Марією чекати і молитися на Його прийсті. Бо так, як у вечернику Марія разом з апостолами молилися і чекали на дар з вишнього, так і ви маєте місце. Тому приходьте, а напевно Найсвятейша Марія Панна з гори Кармель допоможе вам, щоб ви справді були наповнені Його моцю з висока, а потім наповняли Його дарами і вже діянням Його даров у нашій любій батьківщині, ім'я якої Білорусь. Со святом, з новосельем! І прийміть пастирське благословення, яке разом з біскупами, архієпископом Тадеушем, біскупом Олександром, всім вам поділяю. Пан з вами! Схилите голови на благословення. Бог, Пан неба і землі, який об'єднав вас щонеділя посвячення этой святыни, нехай наповнить вас своїм благословенням. Бог, який захотел собрать у Сыне Своим усіх рассеянных детей Своих, нехай учинить вас Своею святыней и сядибою Духа Святого. Живе у ваших серцях, очищених от грехов, как вы разом с усіми святыми отримали спадщину вечное счастье. Нехай благословить вас Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Тривайте в супокої Христа.
запрашаю яшчэ эксцэленцыі святароў на супольны фотаздымак тут перад алтаром.